У рамках апаратнай нарады 12 кастрычніка ў раённым выканаўчым камітэце абмеркавалі шэраг важных пытанняў, сярод якіх ход прышчэпачнай кампаніі і аператыўная абстаноўка ў раёне. Начальник Шклоўскага районнага отдела внутренних спраў Алексей Сысоев доложил об оперативной обстановке ў раёне. Асаблівы непакой выклікаюць крадзяжы ў глобальнай сеткі інтэрнэт. Нягледзячы на заклікі супрацоўнікаў міліцыі, банкаўскіх служачых, насельніцтва не перастае даваць па тэлефоне ў інтэрнэце дадзеныя сваіх пластикавых картак. А зараз яшчэ расце колькасць крадзяжоў праз інтэрнэт-сайт Куфар. Поручите своим сотрудникам, вот, по примеру, наш МЧС, как разработка такая памятка, чтобы ее могли развесить в различных учреждениях на местах пребывания наших граждан, в торговле, домах культуры, на трудовых на предприятиях, где промышленных, сельскохозяйственных, да и во всех учреждениях нашего образования или здравоохранения, как можно еще раз заострить внимание на данной теме. П'яны вадзіцель – вось яшчэ адна праблема для праваахоўнікаў. Такіх вадзіцеляў не палохае невялікі штраф за язду ў нецвярозым стане, ні нават конфискация транспортного сродку. В целях профилактики вот именно наиболее серьезного правонарушения, это управление транспортным средством лицом в состоянии алкогольного опьянения, нами принято решение, что ряд административных правонарушений будет рассмотрен в трудовых коллективах. Будут рассматривать именно с участием на максимального количества работников Шкловского района, где будет рассмотрен этот пример и, соответственно, наказание человеку, который позволил себе допустить сесть пьяным за руль. Мы уделяем много внимания и здесь тему этот вопрос не оставляем без дальнейшего движения. То есть дальше двигайте, используйте эту форму, разбирайте в коллективах, раз выявлены работники в нетрезвом состоянии или на рабочем транспорте, или на личном транспорте, все равно нужно проводить данную работу. Таксама была разгледжана і санітарна-эпідэміялагічная сітуацыя ў раёне. Як распавёў галоўны санітарны ўрач Артур Касцюкевіч, не варта забываць аб каранавірусе. Таму меры бяспекі патрабуецца выконваць і далей. Немалаважна зараз зрабіць і прышчэпку ад грыпу. Вакцынацыя спрыяльна ўплывае на арганізм чалавека і абараняе ад рознага роду інфекцый. Что касается вакцинации, уважаемые, здесь надо поработать и с работниками, и с населением. Касается коллектива, предприятий, изучаете ли это за счет Белгостраха, или это за счет профсоюзов, или это целенаправленные перечисления. И здесь о здоровье людей заинтересованы должны быть и профсоюзы. Связь экономики с заболеваниями – это уже доказано в жизни. Если люди будут болеть, никакого производства не будет. На кантролі застаецца пытанне па падрыхтоўцы да ацяпляльнага сезона, у тым ліку нарыхтоўка мясцовых відаў паліва камунальным прадпрыемствам. Нарыхтоўка ідзе павольнымі тэмпамі, але ж звярнуўшыся да старшыняў сельвыканкамаў, можна знайсці вялікія аб'ёмы работ. Не сакрэт, што многія населеныя пункты патрабуюць выкарчоўкі старых дрэў. Вось яно, то самае мясцовае паліва, зусім блізка і не трэба купляць, траціць грошы, якіх не так шмат у прадпрыемства. Аднак зацікаўленасці у камунальнікаў няма. И заготавливайте, чтобы были бесплатные дрова, с наименьшими затратами. И польза для района, для деревень. Адзначым, што ўжо на гэтым тыдні па даручэнні старшыні райвыканкама Александра Цітка ацяпленне ўключылі не толькі ў аб'ектах сацыяльнай сферы, але і ў жылым фондзе. Таксама падчас нарады разгледжана і шэраг іншых важных пытанняў, якія тычацца жыццядзейнасці раёна.